У Гомелі сёння адбылася афіцыйная сустрэча старшыні аблвыканкама Івана Крупко з хакімам Наваіскай вобласці Узбекістана Нарматам Турсунавым. Галоўным вынікам перамоў стала падпісанне комплекснага дакумента дарожнай карты. Моцныя даверныя адносіны паміж кіраўнікамі краін даюць магутны імпульс рэгіянальнаму развіццю. Выконваючы адпаведныя даручэнні, бакі замацавалі канкрэтны план дзеянняў. Зацверджаная дарожная карта прадугледжвае пашырэнне прамысловай кааперацыі, павелічэнне паставак гомельской мясной и молочной продукции в Узбекистан, а таксама сумесныя інвестыцыйныя праекты. Актыўнае супрацоўніцтва закране сацыяльную сферу, ахову здароўя, адукацыю, турызм и культурны обмен, уключаючы удзел узбекских творчых коллективов у международном фестивале «Сожский карагод». Наша основная цель тут, значит, изучить опыт в Омской области, в том числе Белоруссии. Вот. И с нами сейчас присутствуют предприниматели, которые интересуются именно данной сфере. То есть они в настоящий момент ищут места, пустующие здания и так далее для развития отрасли сельскохозяйства, а именно скотоводства и так далее. Еще есть договоренность между нашими учреждениями разными, медицинскими, образовательными. У них, значит, идет обмен опыта, то есть 1+1. По завершении сустрэчы узбекская делегация усклала вянки до братской могилы на площади працы. Визит просягнется на буйных прадпрыемствах региона. Для реализации усіх пунктов дорожной карты запланавана серия сустрэч паміж кіраўніцтвам прадпрыемстваў рэгіёнаў, а таксама обмен делегациями и презентация инвестпроектов.